Евангелие паводле Марка. Езус зноў увайшоў у сінагогу, а быў там чалавек з усохлай рукой. І сачылі за Езусам, ці вылечыць ён у шабат, каб абвінаваціць яго. І сказаў ён чалавеку з усохлай рукою: «Стань пасярэдзіне». А ў іх запытаўся: «У шабат дазволена рабіць дабро ці зло, душу ўратаваць ці загубіць?» Але яны маўчалі. Гнеўна паглядзеўшы на іх, засмучаны жорсткасцю іх сэрцаў, сказаў таму чалавеку: «Працягні руку». Той працягнуў, і стала здаровай рука ягоная. Тады фарысеі выйшлі, адразу сабралі з прыхільнікамі Ірада нараду супраць Езуса, каб загубіць яго.